Галоўная ёлка прыдзвіння сёння сабрала каля 1000 школьнікаў з усіх раёнаў вобласці. Выдатнікі вучобы, пераможцы алімпіяд, творчых конкурсаў і спартыўных спаборніцтваў, дзеці са шматдзетных сем'яў, курсанты кадэцкіх вучылішчаў, дзеці-сіроты. З надыходзячым святам іх павіншаваў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, а творчыя калектывы канцэртнай залы «Віцебск» падрыхтавалі навагодні мюзікл «Пітэр Пэн». Нашы карэспандэнты прысутнічалі на абласным дабрачынным свяце. Танцы, песні і шчырыя усмешкі дзяцей. Канцэртная зала «Віцебск» ператварылася ў вялізны шумны карагод з гульнявымі пляцоўкамі, выставамі навагодніх сувеніраў і яскравымі фотазонамі. У фае галоўная гераіня свята – прыгажуня ёлка. Наўрад ці хоць адна з раённых дэлегацый не зрабіла тут фото на памяць. На губернатарскую ёлку хтосьці прыязджае не ўпершыню, а хтосьці марыў трапіць сюды даўно і ўрэшце пашчасціла. Каб не згубіцца ў святочнай мітусні, прадстаўнікі Глыбоцкага раёна апранулі аднолькавыя шалікі. Настрой сняты и у детей, и у дорослых. У нас сегодня приехала на благотворительный праздник 22 учащихся. Это победители различных конкурсов, спортивных мероприятий, олимпиад, отличники учебы, учащиеся из приемных семей, из многодетных семей. Ну и чтобы как-то отличаться, у нас есть такие вот символические шарфики, где изображен флаг нашего города Глубокое и герб нашего города Глубокое. Ехали мы долго. Тут очень красиво, мне нравится, и я очень ждала этой поездки. Амаль 1000 школьников из усіх районов Витебской области. Лепшая у учебе, спорте и творчестве. У Витебск дети приехали напередодні, поспели поглядеть город. Удел у областной новогодней программе успрымают, как незвычайные пригоды, с захоплением. Мне тут очень нравится. Я сюда попала, потому что я добилась в школе очень многих успехов. Я всегда во всех конкурсах участвую. Я стала председателем совета дружины. Здесь очень красиво. Здесь очень красиво все оформили. Красивые фотозоны. Мне здесь очень нравится. Я впервые на губернаторской елке. И я очень рад, что меня сюда пригласили. Мне очень нравится, как тут все украшено. И тут довольно хорошая атмосфера. Я второй раз уже на губернаторской елке прихожу. И каждый раз очень крутые спектакли. На них очень классно. Гостей добрачыннага свята павіншаваў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Напярэдадні новага года дзеці чакаюць цудаў, і задача дарослых – гэты цуд ім падарыць. Як прадстаўнік уладаў, Мікалай Шарснёў не можа не ставіць і больш глабальную задачу – выхаваць дастойных грамадзян сваёй краіны. Мы сабіраем са всех раёнаў, са всех гарадоў. В этом году мы прынялі рашэнне не просто привезти, показаць для них мероприятия новогоднія, но показать и город. С дальних регионов мы провозили детей уже вчера. Мы их разместили в отдельных наших колледжах, чтобы они видели материальную базу, чтобы они понимали. Для кого-то, возможно, отложится где-то в памяти, и он примет решение дальше учиться там. Дзеці падарылі Мікалаю Шарснёву сувенір, сімвал надыходзячага года, зроблены ўласнымі рукамі. І ўрэшце самая відовішчная частка праграмы – мюзікл «Пітэр Пэн». Яго падрыхтавалі творчыя калектывы канцэртнай залы «Віцебск». Гісторыя пра хлопчыка, які зусім не хацеў становіцца дарослым. Госці абласной ёлкі сталі не проста гледачамі навагодній казкі, а актыўнымі ўдзельнікамі прадстаўлення. Яркія ўражанні і незабыўныя эмоцыі ад губернатарскай ёлкі дзеці павязуць дадому ва ўсе куткі Віцебскай вобласці. Разам з салодкімі падарункамі да навагодняга свята. Вольга Шмаргун, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебск.